болельщики, прошу всех встать. Звучит государственный гимн Республики Беларусь. Желаем командам красивой, честной игры, болельщикам замечательной футбольной атмосферы. Всем удачи! Щиро вітаю, паважаныя сябры. Мы вядзем прамы рэпартаж са стадыёна Груганы Хаб, што ў Мінску матч 17-го тура Макслайн першай лігі паміж мінскім клубам Юні Ікс Лабс і гомельскім Бумпрамам. Усё ў нас, в прынцыпе, ўжо гатова да пачатку гэтай гульні. Ну і па традыцыі, канешне ж, да дзеючых асоб адразу з арбітраў я распачну. Павел Каранец, Віктор Фамін, Владимир Русак. Вся судзейская брыгада сёння прадстаўляе сталіцу беларускага машынабудавання, горад Жодзіна. Чацвёрты арбітр мінчанін Дмітрий Шэўчык, інспектор матча Геннадзь Ляўчук з горада Брэст. Склад каманды Юні Ікс Лабс. Яе адшольвае цяпер ужо Кірыл Петрович Альшэўскі. Ён вяртаецца ў беларускі футбол. Мацвей Каўрук, Коўрук, прашу прабачэння, нумар 35, галкіпер. Палевыя гульцы: трэці нумар Дмітрий Туравец, 7 Даніл Нарчук, 11 Владимир Попоў, 22 Дмитрий Зинович, ён капітан Юні Ікс Лабс, 30 Дмитрий Халімончыкаў, 32 Віталь Урбанович, 33 Дмитрий Лапін, 69 Ягор Снапкоў, 95 Іван Вараб'ёў, нумар 98 на спіне у Мацвея Сведзінскага. Госці гомельскі Бумпрам, галоўны трэнер Ігор Гаўрылавіч Чумаченко. Евгений Саченко, 93 нумар, гэта галкіпер. 4 Сергей Кружылін, 5 Дмитрий Каплунов, 8 Иван Жосткин, 9 Кирилл Сидоренко, 17 Вадим Фастовец, 19 номер у Глеба Вершинина, 21 Микита Усяник, 33 Ярослав Макушинский, 72 Алихан Фазылов и 95 Марк Тычко. Добра, што да стартавага свістка Паўла Каранца я вам распавядаць пра футбалістаў ужо скончыў. Гэта азначае, што мы з першых хвілін вельмі уважліва будзем назіраць за тым, што будзе адбывацца тут на стадыёне Груганы. В прынцыпе, каманды падышлі да гэтага матча не ў лепшым гуморы. Юні Ікс Лабс у мінулым 16-м туры у Мінску прайграў камандзе Мінск-2 з лікам 1-2. Ну а што датычыцца падначаленых Ігора Чумачэнкі, то гэтая каманда у Гомелі на родным стадыёне саступіла маладзечніцам Юрыя Пунтуса з лікам 0-1. Так што сёння, канешне, вельмі сур'ёзныя ёсць намеры і сур'ёзныя настроі у футбалістаў абедзвюх каманд ось сябе парадаваць добрым вынікам. Парушэнне правіл адразу ж ужо, літаральна тут колькі 15-20 секунд прайшло з пачатку гульні, і штрафны удар у бок варот Евгена Ісачанкі прызначае Павел Каранец. Бачыце вы, дзе мяч усталёваны, у прынцыпе, на рагу штрафной пляцоўкі. І, ведаеце, з такой адлегласці можна паспрабаваць нават і наўпрост
ворот ударить. Поглядим, ці так оно будет отбываться. Ну, такая силовая подача на ближнюю стойку пошла. Мяч вертается в штрафную пляцовку. Кто тут на подборы? На подборы первыми айтишники опынаются, але до удара по воротах справа не доходит. Снапковывать такую диагональ вырашыў зрабіць. Ну і абаронца команды Бумпрам на вышыні ва ўсіх сэнсах аказаўся. Лапін гуляе на Данила Нарчука и спокойно центральные оборонцы Юни X Labs гэтым мячом оволодуют. Но сапраўды, конечно, сегодня асаблівую цікавасць менавіта гэты матч у Макслайн першай лізе выклікае з тае прычыны, што ачоліў літаральна тут вось надоечы на днях Кирилл Петрович Альшевскі. Юни X Labs прыняў ён гэтую каманду з рук Алексея Михайлова. Ну, сур'ёзныя, конечно, амбіцыі ёсць у гэтага сталічнага клуба, але вось бягучая позиция у турнірнай табліцы, яна, конечно, заўзятараў і кіраўніцтва клуба ў першую чаргу не можа ўсцешваць. Не ўсё ідзе гладка, не ўсё ідзе так, як, в прынцыпе, планавалася. 16-я позиция з 18 удзельнікаў D2 у Юни X Labs. Ну, конечно, трэба выпраўляць сітуацыю. Ну і па шчырасці вельмі, ну, ведаеце, так, ну, з гумарам, ну, так, не то, што з гумарам, ну, напэўна, так трэба выказацца, што, ну, расплыліся, я думаю, ва ўсмешцы усе тыя, хто сочаць пільна за Юни X Labs, прыватнасці, ну і ввогуле за беларускім футболам. Альшевскі на запыт журналістаў, прадстаўнікоў медыа, сказаў, што задача ў нас ранейшая — гэта выхад у вышэйшую лігу. Ну, у прынцыпе, усялякае ў футболе бывае, аднак, конечно, ну, так, як каманда прайшла першую частку сезона, ну, пакуль што толькі вось можна так, з іроніяй, у прынцыпе, успрымаць словы ўжо цяпер новага галоўнага трэнера Юни X Labs. Але паглядзім, Корук мяч выбівае моцна на чужую палову поля, ну і тут Сергей Кружилін першы быў на гэтым мячы. Ён зараз прыходзіць да капітана Юни X Labs Дмітрия Зіновіча. Зноў Корук. Ну, на гэты раз ужо Мацвей адпраўляе мяч не у межы футбольнага поля. Так што аут для падначальных Ігора Чумачэнкі. Па хадзе сваёй гульнявой кар'еры, канешне, у магілёўскім Дняпры барысаўскім Батэ першую чаргу зрабіў сабе імя. Цяпер ужо галоўны трэнер гомельскай каманды. Ну, я думаю, што ўсе тыя з досведам аматары футбола і заўзятары, канешне, памятаюць гэтую бліскучую гульню Ігора Гаўрылавіча. Не хочется так ужо шмат компліментаў на яго адрас сказаць, аднак, ну, маю пэўнае дачыненне да Магілёва і Ігора Чумачэнку, канешне, тамтэйшыя заўзятары вельмі добра памятаюць і добрым словам, канешне, калі ёсць нагода такая, узгадваюць. Глядзім, атака зараз развіваецца на правым фланзе. Лапін, падача. Ну і да удара па воротах справа не доходит. Ну, Лапін, в прынцыпе, накіроўваў мяч да Владзіміра Папова. Гэта новабранец Юни X Labs. Зусім нядаўна ён у камандзе апынуўся. Тым не менш, вуглавы для гомельскай каманды Дзміцер Каплунов. Мяч выбівае за вонкавую лінію. Што ж, вось такі першы стандарт у нас у матчы на карысць гаспадароў. Глядзім, чым ён скончыцца. Ну, я думаю, што падача будзе ў штрафную. Так яно і ёсць. І зноў-такі на вышыні там абаронца Бумпрама. Удар па воротах. Ну, вышэй папярэчаны Дмітрий Лапін гэты мяч накіраваў. Ну, в прынцыпе, у статыстыку, канешне, гэты стрэл абавязкова пойдзе. Ну, і Яўген Ісаченка спяшацца, канешне, нікуды зараз не будзе. Ведаеце вы, што Дзяніс Садоўскі, адзін з галкіпераў Бумпрама, клуб пакінуў. Ну, я думаю, што ў першую чаргу гэта звязана з падпісаннем кантракта з Тимофеем ці Цімам Сырылем, амерыканскім беларусам ці беларускім амерыканцам, як каму будзе заўгодна. Ну і вырашыў, напэўна, залепшае ўсё ж такі Садоўскі сваё шчасце футбольнае
і футбольную сваю будучыню шукаць у іншым месцы. Ну, пакуль інфармацыі, дзе апынецца Садоўскі, няма. Ну, а мы павінны зафіксаваць, што цяпер вось брыгада галкіпераў у гомельскім клубе складаецца з Сырыля і Сачынкі. Ну, аж цяпер удар па варотах! Ну, ось так, няблага. Прабівае зараз капітан Бумпрама Іван Жосткін. Атака развілася левым флангам. Ну, і з прастрэлам, канешне, па-іншаму быць не магло. Мікіта Аўсянік тут знайшоў Жосткіна. Той прабіў сходу, але ў створ варот не трапіў. Так што праблем у Мацвея Коўрука не аказалася ў гэтым эпізодзе. Ён мяч выбівае за цэнтр поля. Паветраная барацьба, выйграў яе Аліхан Фазылаў. Атака Юнікс Лабс працягваецца. Ну і такое, ведаеце, секунднае непаразуменне зараз абаронцаў Бумпрама, але, ну, дзякуй Богу, заўзятары, напэўна, так Бумпрама маглі сказаць, што разабраліся ў гэтай сітуацыі прадстаўнікі лініі абароны. Глеб Вершынін і Сергей Кружылін. Гэта былі зараз мяч якраз такі ў Вершыніна, гадаванец магілёўскай школы футбола. Зусім нядаўна яшчэ колеры свайго роднага Дняпра абараняў, ну а цяпер ведае. В прынцыпе, і ведаў раней гэтага футбаліста Ігор Чумаченка, які таксама мінулыя гады наведваў Магілёў, каб там папрацаваць з Дняпром. Ну і запрасіў, адпаведна, Вершыніна вось пасля сезона 20-25 у сваю каманду. Так што вось яны тут у сэрцы абароны Бумпрама дзейнічаюць. Маю на ўвазе, яшчэ раз скажу, Сергея Кружыліна і Глеба Вершыніна. А тут Павел Каранец бачыць парушэнне правілаў, і мяч будзе ў гульню ўводзіць Ягор Снапкоў. Гуляе ён назад на Мацвея Свідзінскага. З Барановічаў гэты цэнтр ДФ прыйшоў у Юнікс Лабс. Ну і, в прынцыпе, не толькі ён, Віталій Урбанович, той жа, які зараз на футбольным поле, ён пакінуў пінскую валну і ось прыняў запрашэнне сталічнага клуба. Таксама Дмітрый Халімончыкаў, ён дагэтуль быў у Смаргоне. Іван Вараб'ёў, Іван Талкачоў. Это былыя гульцы дзяржынскага Арсенала. Ну вось, яны не замацаваліся ў складзе каманды. Дзвюх іграў Варанкова і Трухава. І цяпер ужо вось выступаюць у дывізіёне нумар 2. Таксама Дмітрый Лапін, ён прыйшоў у Юнікс Лабс з Асіповічаў. Владзімир Папоў дагэтуль выступаў у Торпеда Міас з расійскага Д3. Ну і, канешне, не магу я не сказаць пра Дмітрая Латыхова. Ну, раней праходзіла інфармацыя ў сродках медыа, што ён можа, в прынцыпе, прыйсці і ў каманду менавіта Юнікс Лабс. А ў рэшце рэшт апынуўся вось у Бумпраме. Сёння Дмітрый Латыхоў гэты, безумоўна, таленавіты форвард, які, канешне, свой патэнцыял пакуль што ніяк не рэалізаваў. Ён у рэзерве знаходзіцца. Ну, магчыма, сёння мы пабачым яго дэбют у складзе гомельскага клуба. Было парушэнне правіл зараз з боку гасцей, і Мацвей Коўрук мяч у рэшце рэшт атрымлівае, мякка гуляе на Снапкова. Свідзінскі. Зноў Мацвей на права, тут Снапкоў і перадача назад. Туравец. Ну, па шчырасці, вось за гэтыя ўжо 10 хвілін нават болей мы вострых момантаў каля варот Коўрука і Сачынкі не бачым. Ну, можа быць, гэта, канешне, справа часу. Мы, безумоўна, на гэта спадзяемся.
робіць перадачу наперад Віталій Урбанович. Ну вось яна, атака развіваецца. Нарчук, перадачу ў штрафную пляцоўку. Гэта вельмі небяспечна. І калі ласка, Іван Воробьёў, 95-й нумар Юні X-Labs. Перадачы Даніла Нарчука, які ну просто шыкоўны зрабіў спорт туды бліжэй да лініі штрафной пляцоўкі. Зрабіў, і перадача адпаведна пайшла на былога футбаліста дзяржынскага Арсенала, які перагуляў у бліжнім баі Яўгена Ісачанку. Давайте яшчэ раз на паўтары паглядзім. Ну вось он, Даніл Нарчук, перадача выштаўцоная ў штрафную, ну і вось так, перагуляў вельмі дасціпна Яўгена Ісачанку, які, ну, вырушыў з варот, в прынцыпе, все правильно, все слушна ён рабіў з пункту гледжання тэхнікі і тактыкі галкіпера, але ось, ну так, у далёкі вугал Іван Воробьёў гэты мяч все ж таки адправіў, адпаведна на, ну, я так разумею, на 11-й хвіліне каманда Юні X-Labs выйшла наперад. Паглядзім, як гэты мяч паўплывае на хаду наших футбольных баталій. Ось тут на стадыёне Груганы. Ну, як часто кажуць, у таких моментах мы ў першую чаргу чакаем адказу ад калектыва, які гол прапусціў. Ну і, в прынцыпе, тут, канешне, больш трэба было з Нарчуком гуляць шчыльна. Чаму так вось проста яго прапусцілі? Ну, тут у штрафную пляцоўку і, адпаведна, бліжэй да штрафной пляцоўкі, адпаведна, далі магчымасць зрабіць гэтую перадачу. Каму пытанні гэтае трэба задаваць? Ну, я думаю, сябры, вы ім без мяне добра ведаеце. Мяч на левым фланзе, перадача ў штрафную пайшла ад Ярослава Макушынскага. А гэта што? Гэта была спроба прабіць па варотах ад Аліхана Фазылова. Ну, і мяч вяртаецца ў штрафную Бумпрама. І зноў атака левым флангам ад Бумпрама ось прайшла мінулым разам. Таксама менавіта так было, і ўсё тады скончылася ударам капітана Івана Жосткіна. Вы гэта добра памятаеце. Ну вось зараз Аліхан Фазылаў прыкладаўся, але мяч да варот не дайшоў. Яшчэ адна атака, мяккі накід. А хто тут на падборы? На падборы першы апынуўся Дмітрий Лапін. Ну і так, зараз я павінен сказаць, што Мікіта Аўсяннік вельмі сур'ёзна шчыруе тут злева. І вось гэты мяккі закід якраз такі і рабіў 21-й нумар Бумпрама. Цяпер ужо атака з правага фланга, падача, але занадта моцная. Мяч пакідае межы поля. Ну, атрымліваецца, што злева больш зручна і больш якасна гэтыя атакі праходзяць. Ну, а гэтую падачу вось рабіў Дмітрий Каплунов, 5-й нумар, ну, моцна, па шчырасці. Ісаченко наперад гуляе, тут толькі Зіновіч і, канешне, спакойна Вадзім Фаставец дазваляе мячу выйсці ў аут. Нарчук, і тут першы 95-й нумар Марк Тычко быў, ну вось так. Прастрэл зрабіў Марк Тычко. Але ніхто яго не адгукнуўся. Дмітрий Туравец мяч у рукі забірае, ну і кідвае ўздоўж бакавой лініі. Фазылаў, паветраная барацьба. Ну што, калі б мяч да Сідарэнка дайшоў, магло быць небяспечна. Сідарэнка спінай да чужых варот. Мяч да Фазылава зараз не даходзіць. І пас, адпаведна, ідзе Івану Воробьёву, таму самаму футбалісту, які на 11-й хвіліне лік адкрыў у гэтым матчы. Фаставец. Ну, складана яму, бачыце, вось пад напругай Воробьёва якраз ён і апынуўся, але крыху тут
Іван перастараўся ў спіну, штурхнуў саперніка, адпаведна, гэта Павел Карнец усё добра бача. А гэта вось няўдалы розыгрыш стандарта. Свідзінскі гэты мяч падхапіў, адпаведна, перадача ідзе на Халімончыкава, той у штрафной пляцоўцы што Дзмітрый зробіць? Халімончыкаў назад на Нарчука, але не так, каб зручна, але тым не меней. Свідзінскі мячом авалоду Фазылаў і барацьбу. Зараз Сідарэнка ўсё ж такі выйграў. Ну што, Макушынскі, гадаванец Калінкавіцкай школы футбола. Не спатрэбіўся ён футбольнаму клубу Віцебск, так што вымушаны быў шукаць сабе іншае месца працы. Ну і вось уже бліжэй да радзімы знайшоў сабе клуб. Цяпер ён выступае ў Бумпраме. Ну што ж, атака гэтай каманды працягваецца. Перадача ў штрафную. Снапкоў тут першы. Бачым, што ўсе футбалісты абедзвюх каманд за выняткам толькі Евгена Ісачынкі на палове поля Unix Labs. Мяч прыходзіць зараз у рукі Мацвея Коўрука. Безумоўна, Ігор Чумаченко хацеў, каб вось такія пазіцыйныя атакі да вернага падначальныя яго даводзілі, разыгрывалі. Ну, так не атрымалася гэтым разам. Туравец на Коўрука. Ну і цяпер ужо ў такой сітуацыі з такім лікам на табло галкіперу няма куды спяшацца. Зноў Туравец праз Нарчука. Ну, падціскае Бумпрам. І, канешне, тут дліна ідзе ў справу. Коўрук моцна за гэты мяч пазмагаўся Владзімир Папоў на другім паверсе. Ну, барацьбу гэтую не выйграў, вы бачыце. Ну і вось так дзейнічае Аўсянік. Дыяганаль няблага. Дайшоў гэты пас да партнёра Аўсяніка. Кружылі, ну і яшчэ адна дыяганаль, аднак тут яна няўдалая. Снапкоў гуляе галавой, хто на падборы, тут Фазылаў. Памыляецца Аліхан, але мяч што ж такі да яго даходзіць. Праўда, дагэтуль Глеб Вяршынін правілы парушыў, і Павел Каранец зараз Глеба да сябе падзывае. Ну што ж, я думаю, што павінен зараз Вяршынін выбачыцца перад сапернікам. Ну, такое бывае, в прынцыпе. Тут наўмысна, канешне, так супраць Владзіміра Папова не хацеў згуляць Глеб Вяршынін. Атрымалася. Ну і, адпаведна, гэтая атака Unix Labs распачынаецца ад сваіх варот. Тым часам 18 з паловай хвілін каманду ўжо правялі на футбольным полі. Ну, такая вельмі вязкая барацьба у нас назіраецца. У прынцыпе, камусьці перавагу аддаць, ну, я не наважуся. Не ведаю, як вы, сябры. Ну, канешне, у нас на трансляцыі, якую вы глядзіце на YouTube-канале Беларускай Федэрацыі футбола, заўсятары і Unix Labs, і Бумпрама. Так што тут сімпатыі безумоўна, ну, іншага, напэўна, і не дадзена, у нас разыходзяцца. Жорсткін гуляе не так, каб жорстка, але правілы парушыў. Ты не менш, і Снапкоў мяч хуценька разгуляў з Дзмітрыем Цітаўцом. А гэта ўжо Дзмітрый Зіновіч, ну і капітан ІЛ не спяшаецца. Ось цяпер знаходзіць перадачы ў цэнтры партнёра. Зноў фол. Зноў па нагах атрымлівае футбаліст Unix Labs. Но гэтым разам это быў Іван Вараб'ёў. Той самы футбаліст, які ось трапным ударам адзіным пакуль што ў гэтай гульні вызначыўся. Ну, я не сказаў пра тое, на якіх месцах каманды размяшчаюцца, а калі больш дакладна, сказаў толькі пра Unix Labs. Бумпрам жа на 9-й пазіцыі размяшчаецца. Ну, в прынцыпе, кіраўніцтва гэтага клуба таксама вельмі сур'ёзныя мае намеры, каб калісьці, а хацелася б, каб у бліжэйшыя сезоны ўжо папоўніць склад элітнага дывізіёну. Ну, наколькі, канешне, рэсурсы гэта дазволяць, інфраструктура, у першую чаргу, у нас працэдуру ліцэнзавання ніхто не адмяняў. Гэта, канешне, вельмі сур'ёзны момант, і, в прынцыпе, ён нават болей сур'ёзны, чым спартыўныя вынікі. Можна, у прынцыпе,
сезоне вельмі шчаслівым вось узяць і там заняць першае ці другое месца у асобна ўзятым сезоне, так? І, в прынцыпе, у сябе ўсё атрымаецца. Калі ты заходзіш у элітны дывізіён, дзе ў сэнсе гэтага самага ліцэнзавання ўсё больш сур'ёзна, то, канешне, могуць узнікаць сур'ёзныя праблемы. У прынцыпе, у гісторыі беларускага футбола ўжо на суверэнным этапе такое часцяком бывала, і гэта, канешне, ідзе не на карысць айчыннаму футболу. Так што тут, канешне, вельмі трэба уважліва ставіцца вось да сваіх амбіцый і іх кантраляваць. Ну, в прынцыпе, ну, сур'ёзны імпэт ёсць і ў кіраўнікоў Unix Labs, і ў Бумпрама ў гэтым сэнсе. Ну, пакуль што, канешне, пазіцыі ў турнірнай табліцы не дазваляюць называць гэтыя каманды вось першымі, хто прэтэндуе на павышэнне ў класе. Адхіліліся мы ад падзей, якія на футбольным полі ў нас. Зараз гаспадары з мячом, а дакладней Туравец на Снапковай ён гуляе тут, на правым фланзе у нас гульня праходзіць. Туравец змяшчаецца бліжэй да цэнтру. Нізам гуляе Unix Labs, ну, канешне, гэта вельмі сімпатызуе, я думаю, усім, хто любіць сапраўды эстэтычны футбол. Ну, у всякім разе, ад сваіх варот менавіта так распачынае каманда Кірыла Пятровіча Альшэўскага. Сказаў ён у інтэрв'ю айчынным журналістам пра тое, што, ну, в прынцыпе, усе тыя прынцыпы, ужо даруйце мне гэты каламбур, якія прывіваў камандзе Алексей Михайлов, яны застануцца. Штосьці будзе ўнесена. У тактыку, у стратэгію новая, ну, любы спецыяліст, яго, канешне, погляды на футбол адрозныя ад таго, хто быў раней у камандзе галоўным трэнерам. Так што будзем, канешне, сачыць. У першую чаргу стабілізаваць трэба склад, ну і штосьці рабіць з вынікамі, таму што, ну вось, я ўжо сказаў, у мінулым туры Unix Labs прайграў Мінску 2-1-2, дагэтуль была перамога вельмі чаканая над Асіповічам 1-0, а да гэтай перамогі 9 матчаў запар Unix Labs не перамагаў. Там нават не той, што не перамагаў, а дакладней там нават адныя паразы ішлі. Ну, магу я, канешне, тут і памыляцца. У любым выпадку гэта, канешне, не тыя вынікі, на якія разлічвалі ў клубе, да, ну, серыя вельмі незайздросная была. Ну, зараз у сярэдзіне першай паловы 1-0 для Unix Labs ёсць перавага. Ну, ўжо традыцыйна у нас сур'ёзная тэмпературы на Беларусі ось у гэтыя першыя жнівеньскія дні, таму Павел Кранец прапанаваў футбалістам зараз крыху вадзічкі папіць, ну і худзенька запрашае іх далей высвятляць адносіны. Мяч у гульню Мацвей Коўрук будзе зараз уводзіць. Да, пра Асіповіч я сказаў, што Unix Labs гэтую каманду, якую очолюе Андрэй Пышнік, перагуляў пазамінулым туры. Ну, а ў гэтым туры Асіповічы ўзялі ды 2-0. Атрымалі вікторыю не над кім-небудзь, а адным з лідараў Макслайн першай лігі Слонімам. Прычым на выездзе. Напэўна, самы такі, ну, сенсацыйны, самы нечаканы вынік 17-го тура. Ну і, канешне, гэтая гульня таксама ўвагу прыцягвае, я ўжо сказаў, чаму. В прынцыпе, заўсёды, ці амаль заўсёды так бывае, што калі вось такія
пераўтварэнні ў каманды ў трэнерскім штабе. Прычым не толькі ж Кірыл Пятрович Альшэўскі прыйшоў у каманду, таксама трэнер галкіпераў Барыс Панкратаў, ён замяніў Юрыя Петухова. Трэба таксама пра гэта казаць. Ну, Александр Лісоўскі таксама папоўніў трэнерскі штаб Unix Labs. Былы ўжо галоўны трэнер бабруйскай Белшыны. Ну, ведаеце, вось па імёнах, ну, трэнерскі штаб айцішнікаў, канешне, выклікае толькі павагу. Парушэнне правил. Ну, колькі тут да варот? Метраў, пэўна, ну, не ведаю, 25, дзесьці, может быть, нават крыху і болей. Адразу ж так па-гаспадарску да мяча падыходзіць Дмітрый Халімончыкаў, ну і Дмітрый Зіновіч, яго цёзка таксама побач, хтосьці з іх вось гэты стандарт і выканае. Зараз гэта, канешне, можа быць небяспечна для Еўгена Ісачанкі. Выбудоўвае ён сценку, 3 футбалісты ў ёй. Ну, ўсё ж такі б'е Халімончыкаў левай нагой, трапляе ў гэтую самую сценку. Можа быць, 30-й нумара зараз і паспяшаўся. Але момант ужо загуляны, мяч у Зіновіча, ён на сваёй палове і адкідвае Коўруку. Мацвей наперад. Один дотык, Ісачанка. Тут зноў Зіновіч галавой гуляе. Мяч ідзе за межы поля. Ну, фактурны. Капітан і цэнтр дэф Unix Labs. Для футболіста гэтага амплуа гэта, канешне, ну, сур'ёзная перавага. Перад форвардамі саперніка. Мяч на правым фланзе атакі Бумпрама. Прастрэл. Я так разумею, што гэта зноў быў Марк Тычко. Цяпер ужо з мячом Сергей Кружылін. На Тычко ён гуляе направа. Не, гэта быў іншы футбаліст. Это быў Дмітрый Каплуноў. І ён жа мяч укідвае, але уважліва дзейнічае Лапін. Вось ён, удар па варотах! І упэўненая гульня Мацвея Каўрука пасля удара Марка Тычко. Да, менавіта 95-й нумар, вось з-па-за межаў штрафной пляцоўкі прабіў у левы ад сябе, адпаведна, у правы ад Каўрука вугал. Ну, галкіпер з гэтай пагрозай справіўся, у прынцыпе, сваю справу добра зрабіў, кінуўся ў правы вугал. Ну і все тут спакойна, вуглавы для Бумпрама. І каля мяча Вадзім Фаставец. Левая нага, мяч ідзе ў цэнтр штрафной. Адгукаўся Тычко, але прабіць не атрымалася. Каплуноў спінай да чужых варот. І прастрэл у штрафную. Мяч выносіцца. Хто тут на падборы? На падборы першы Макушынскі. Зноў налева парадача, там нікога. Ну, в прынцыпе, неблагая падача ад Фастаўца. Ён аказаўся ў тым месцы. Не дзіва чаму, таму што там некалькімі секундамі раней ён падачай з вуглавога займаўся. Ну, ось гэтая паўторная яго падача ўжо тут не такой якаснай аказалася. Мяч пераляцеў усіх. Хаця, в прынцыпе, па задумцы ўсё было зроблена Фастаўцом пісьменна. Ну, вось яна. Разгортваецца атака каманды і Кірыла Альшэўскага. Не так, каб вельмі шпарка, але тым не менш. Тут, можа быць, спяшацца не заўсёды трэба. Ну, пра тыя самыя рэчы, прыватнасці, як гульнявая арытмія, таксама мы ўсе ведаем. Урбанович налево гуляе. Воробьёў. Ну, супраць яго адразу 2 футбалісты было. Так што Івану складана аказалася тут і згуляць дакладна. Ён і не згуляў. Фазылаў. Ох, папярэчная перадача якая. Вельмі рызыкоўная, але тым не менш. Марк Тычко. Мяч адваяваў. Сянік. Больш упэўнена, конечно, кантраляваць трэба сітуацыю Бумпраму. Ну, ведаеце, так гэта робяць не так, каб вельмі ўжо сур'ёзна, але вось яна атака. Вось яна атака, якая магла, в прынцыпе, голам Бумпрама скончыцца, але гэтага не адбылося. І мяч накрывае Мацвей Коўрук. Канешне, паўтор мы зараз пабачым. Ну, ось прайшла атака правым флангам у мінулым моманце, і там на бліжняй стойцы хтосьці мог мяч, в прынцыпе, ў сетку і пераправіўся, чаму бы не.
Толькі я стаў казаць, што не так надзейна мячом валодаюць. І, в прынцыпе, ёсць у чым тут дабаўляць Бумпраму, як прайшла атака, а вось он удар у бліжні вугал. Матвей Корук спраўляецца. Прабіваў, я так зразумеў, Ярослав Макушынскі. Лапін, ну што, гэта спружына разгарнецца? Ну не. Лапін гуляе на Халімончыкава, той закід наперад. Ну, там Папову ўжо складана было пасмагацца з Глебам Вяршыніным. Таму айцішнікі распачынаюць спачатку, са сваёй паловы. Ну і запалілася электрычнасць некалькімі хвілінамі раней. Ну так, каб все ж таки футболістам было больш зручна, у нас ужо час на Беларусі пайшоў. Да, 20-я гадзіна. Сонейка зайшло, так што электрычнасць тут вельмі не лішняя. Нарчук з мячом у сваёй штрафной. На Свідзінскага гуляе. На Свідзінскага Жосткін пайшоў і зноў-такі парушэнне правіл з боку капітана Бумпрама, так? Ну і што, жоўтая картка, так, сапраўды. Першае папярэджанне Павел Каранец выносіць, папярэджанне капітану Бумпрама на 32-й хвіліне. Вось за гэты фол. Ну, абсалютна ён, напэўна, не выцякаў з логікі моманту. Парушэнне правілаў на чужой палове. Можна, в прынцыпе, было яго і пазбегнуць. Ну, вось так, супраць Свідзінскага згуляў. Жосткіны пабачыў жоўты свет перад сабой. Ну, цяпер больш уважлівым яму трэба быць. Ну, трэба сказаць, што гэты фол і не першы быў у матчы ад Івана. Ох, а тут фол цяпер ужо з боку гаспадароў. Да, менавіта адтуль, дзе і было парушэнне, прапановвае Павел Каранец мяч уводзіць. Вяршынін уздымае галаву, варыянтаў няма наперадзе, таму зноў гуляе на Сергея Кружыліна. Пераходзіць Бумпрам цэнтральную лінію, перадача налева. Аўсянік нізам у штрафную гэтым разам, недакладна. Свідзінскі выбівае і перадае такім чынам прывітанне Яўгену Ісачанку. Ну, пасля таго, як адкрыў лік Іван Варабёў, в прынцыпе, вострых момантаў каля варот Ісачанкі мы і не бачылі. Больш тут трэба было быць пільным якраз такі галкіперу Юнікс Лабс, Матвею Каўруку. Фазылаў. Глядзіце, дзе Вяршынін аказаўся. Гэта цэнтр дэф, нагадваю, жорсткі. Падача. Ну і гэтую падачу перарывае грэнадзёр Дмітрий Зіновіч. Сідарэнка на падбор супраць яго Урбановіч. Сідарэнка на фастаўца. Фаставец на Сідарэнку. Сідарэнка становішча па-за гульнёй. Гэта афсайд. Хто б што не казаў, я разумею, што, канечне, трэнеры Бумпрама незадаволеныя такім рашэннем арбітра, аднак, ну, не давяраць арбітрам, канечне, мы не можам. Ну, у любым выпадку, вось гэты выпад Бумпрама справа з удзелам фастаўца і Сідарэнкі таксама. Тут толькі з пазіцыі камплементарных слоў можна ацаніць. Я б так, пэўна, выказаўся. Тычко на Фазылава. Ну, складаная сітуацыя. Аказаўся ён і Макушынскі. Мяч страцілі ў рэшце рэшт прадстаўнікі Гомеля. Нарчук на Урбанович, даруйце, Дмітра Лапіна згуляў, ну і вось такі закід у нікуды ад Урбановича, вось таго самага. Можна было, канечне, так, Віталю, і не спяшацца. Так проста падарыў ён мяч сапернікам. Свідзінскі кладзе мяч долу. Снапкоў на Папова, Снапкоў, Свідзінскі. Ну вось і на дыяганаль тут просіцца і робіць яе Мацвей Свідзінскі.
на Ивана Воробьева. Нарчук в центре поля. Сведзинский направо. Халімончыкаў. Все, адышлі назад бумпрамаўцы, і такім чынам ось гэты пазіцыйны наступ мы зараз будзем з боку каманды Альшэўскага назіраць. А самае складанае ў футболе сучасным гэта, канешне, пазіцыйны наступ. Амерыку тут я для вас, канешне, не адкрыў. 36 хвілін згуляна, пакуль 1-0. Гэты самы гол Івана Воробьева адбыўся на 11-й хвіліне, асіставаў яму Даніл Нарчук. Ну вось, у апошніх 4 матчах каманда Ігора Чумачэнкі набрала толькі 1 бал. Ён быў зароблены у матчы з Гомелем 2, 1-1. Разышліся гэтыя дзве гомельскія каманды. Так што не ўсё так добра. Ось на бягучым адрэзку у бумпрама. Прастрэл і удар па воротах! Ось так, у скачку галавой. Ну, брэючы палёт, такія вось скачкі называюць зараз. Імкнуўся занепакоіць, а можа быць нават і засмуціць Мацвея Каўрука. Гэта быў Кірыл Сідарэнка. І ён нарадзіўся на клімавіцкай зямлі Магілёўшчына. Ну і ось зараз у іншым рэгіёне Беларусі выступае. Ну, в прынцыпе, файна выскакнуў, толькі вось мяч у створ варот не трапіў. Гэта фол на Аліхане Фазылаве. Зараз перапрашае у яго Владзімір Папоў. Ну, Фазылаў пры гэтым сам правілы парушаў, і мяч застаўся ў Юнікслабс. Цяпер атака бумпрама. Хуценька падначальныя Чумачэнкі тут разабраліся. Шмат браку, конечно. Фол на Сведзінскім фіксуе Павел Каранец. Згуляна ўжо 38 хвілін. Ну і Сведзінскі назад, на Зіновіча. Ёсць футбалісты, на якіх Альшэўскі і Чумачэнка не маглі разлічваць перад гэтым турам. Максім Саматой і Арцём Міраеўскі. Ось гэта тыя футбалісты, якія ў лазарэце каманды бумпрам знаходзяцца. Ну вось крыху прыхварэў Міраеўскі. Ну, а ў Саматоя пашкоджання. Падыходзіў я да Ігора Гаўрылавіча. В прынцыпе, гэты момант высветліў. Іван Талкачоў сёння ось перад матчам. Ну, такі сапраўдны матч-дэй, сапраўднае свята тут на Груганах Юнікслабс. Як і заўсёды на сваіх хатніх гульнях арганізаваў. Дык вось Іван Талкачоў раздаваў аўтографы, і ў яго таксама траўма, як і у Веніяміна Касцюковіча. Так што вось гэтых хлопцаў мы сёння на полі не пабачым. Ну і цікава, таксама не магу не сказаць пра вяртанне ў заяўку аднаго з самых аўтарытэтных, самых вядомых, пэўна так, футбалістаў ўсёй Макслайн першай лігі. Максіма Валацько, ён ужо працаваў па хадзе гэтага цыкла падрыхтоўкі да матчу з бумпрамам. Ну, сёння вось ён у рэзерве знаходзіцца. Можа быць, мы таксама яго пабачым. Мяч на палове. Гомельскія каманды кружылі на Вяршыніна. Амаль тут у мяне вершы атрымліваюцца. Макушынскі. Гэта не Тычко, гэта Усянік. Усянік назад. Фазылаў. Ну, тут, пэўна, ўсё ж таки трэба зрабіць абмоўку, што Вяршынін хутчэй гуляе ў апорнай зоне. Гэта яго пазіцыя, але цэнтр дэфен таксама можа дзейнічаць. Макушынскі ў штрафной.
Складана яму, гуляю на Аўсяніка. Аўсянік! Ну, вырашыў прабіць, а чаму бы і не? Ну, такая пазіцыя была не надта каб убойнай. Да ворот метраў 20 было, ну, не трапіў створ. 21 нумар. Ну, в прынцыпе, за спробу таксама могуць заўзятары яму сказаць дзякуй. Штосьці ўсё ж такі трэба рабіць Бумпраму. Няблага, я думаю, было б. Так, мяркуюць заўзятары, зрабіць лік роўным яшчэ да таго, як настане перапынак. Фазылаў. Ідзе пас на Тураўца, ну той павінен спакойна згуляць, тым больш, што заўсёды ёсць опцыя вось так адкінуць мяч свайму галкіперу. Ну, а Коўрук моцна за межы поля, вось так атрымалася. Аўсянік на Фазылава. Ідзе наперад цэнтр ДФ. Ну і вось так у штрафную моцна, хаця, ну, я думаю, што ёсць вось гэтая хімія паміж Фазылавым і Сідарэнкам. І рвануў наперад Кірыл. Мяч моцна проста пайшоў, вось і ўсё. Мацвей Коўрук налева. Зіновіч падціскае Бумпрам. Бачыце, Макушынскі пайшоў. Макушынскі зараз на Тураўца. Ну і бачым, што памылка пры выхадзе з абароны ў Юнікс Лабс. Аўсянік. Дзе прапановы? Мяч доўга зараз трымаць у руках ужо нельга. Новыя правілы ўступілі ў сілу. Так што у такіх момантах, канешне, Аўсяніку трэба больш так актыўна, каб прапанавалі Аўсяніку сябе партнёры па камандзе. 43-я хвіліна ў рэзерве. Давайте. Пра гэта скажам. Бумпрама Тимофей Сырэль, нумар 1, гэта галкіпер. Другі Герман Кутковіч, 11 Владзімир Дуброўскі. Ой-ой-ой-ой-ой. А тут Снапкову жоўтую зараз выпіша Павел Каранец. Ну так гуляць груба, канешне, нельга. Грубая гульня, абсолютно дакладна ад Егора Снапкова. Ну, дзякуй Богу, што ўсё добра са здароўем у Ярослава Макушынскага. Працягну з запаснымі Бумпрама. 47-й Андрей Кабышаў, 59-й Артём Жаўнярэнка, 77-й той самы Дмітрый Латыхоў, пра якога я ўжо сказаў, у рэзерве Юнікс Лабс. Роман Бабаев, гэта галкіпер, Павел Вакуліч, Даніл Падбярэзны, Евген Сакута, Егор Сямёнаў, Іван Мелюсік, Максим Валацько, Александр Кротаў, Тимофей Статкевич і Даніл Чаргейка. Ну, ось у матчы з Мінскам 2 у стартовым складзе былі Веніамін Касцюкович і Даніл Чаргейка. Ну, сёння Касцюкович, я ўжо пра гэта казаў, няма ў заяўцы, Чаргейка ў рэзерве. Адпаведна, з першых хвілін Дмітрий Туравец і Владзімир Папоў. Ну, а у Бумпрама Фаставец, Тычко і Фазылаў з першых хвілін у параўнанні з матчам з маладзечніцамі. Ну а па-за першай адзінасткай Жаўнярэнка, Саматой і Міраеўскі. Ну і вось так. Такое вяртанне. Кірыла Альшэўскага беларускі футбол зараз не пагадзіўся ён з чымсьці. Выказаў гэтыя свае эмоцыі і атрымаў жоўтую картку ад Паўла Каранца. Так што у нас Кірыл Пятрович это трэці футбаліст, ось, які пабачыў жоўты свет перад сабой. Ну, в прынцыпе, нічога страшнага ў гэтым няма. Сканчваецца асноўны час першай паловы, і зараз мы будзем назіраць за Дмітрыем Шэўчыкам і яго маніпуляцыямі з табло рэзервным, колькі будзе мінімум дададзена. 2 хвіліны. 2 хвіліны. Атака Юнікс Лабс. Падача ў штрафную пляцоўку. Мяч выбіваецца Аўсянікам. Барацьба тут бліжэй да броўкі, дзе мы размяшчаемся з аператарам. Макушынскі чапляецца за мяч. Ну, упарта гуляе Ярослаў.
Аўсянік. Дыяганаль. Парушыў правілы ў гэтым моманце Віталь Урбанович. Ну, як на мой густ, пасля этой самой 11-й хвіліны, мне все ж таки падаецца, што імкнуліся падначальныя ігра Чумачэнкі дыктаваць ход гульні саперніку, але гэта не прыводзіла да сур'ёзных праблем Мацвею Каўруку, хаця там дзесьці мяч мог, в прынцыпе, все ж таки ў варотах і апынуцца. Памятаем мы яго сейф. Біў па варотах, не памятаю, магчыма, гэта Мікіта Аўсянік быў, калі там скокнуў права, да, мяч перавёў на вуглавы Мацвей Каўрук. Ну, все ж таки, напэўна, ну, футбол справядлівая гульня, так што лік заканамерны ў нас на табло. Але бумпрамаўцы мелі колькі момантаў, такі паў момантаў, пэўна, каб все ж таки усталяваць лік на табло 1-1, але ён 1-0 на карысць Unix Labs. І думаю, што адна з апошніх атак бумпрама ў першым тайме. Макушынскі, мяч тут злева прымае, Аўсянік, падача. Шмат іх было, і часцяком вось гэтыя падачы ні да чага не прыводзілі, яны былі вось такімі недакладнымі. Усё! Дае Павел Каранец апошні свісток у першым тайме. 1-0 Unix Labs наперадзе ў матчы з бумпрамам. На 11-й хвіліне з перадачы Даніла Нарчука Іван Вараб'ёў перагуляў галкіпера гамельчан Яўгена Ісаченко. Мы разам з камандамі адпраўляемся на перапынак.
Сябры, вяртаемся на стадыён Груганы ў Мінску. Другі тайм матча 17-го тура. Макслайн першай лігі паміж Юнікс Лабс і гомельскім Бумпрамам 1-0 на карысць гаспадароў. Нагадваю, на 11-й хвіліне з перадачы Даніла Нарчука Іван Вараб'ёў зрабіў лік такім, які ён ёсць зараз. Ну што ж, звярну увагу на Дмітрыя Шэўчыка, рэзервнага арбітра. Замену ў перапынку ні Кірыл Альшэўскі, ні Ігар Чумачэнка не зрабілі. Такім чынам, нагадаю, склады каманд. Пакуль яшчэ свісток у нас не прагучаў. Галкіпер Юнікс Лабс Мацвей Каўрук 35-й, 3-й Дмітрий Туравец, 7-й Даніл Нарчук, 11-й Владимир Попов, 22-й капітан Дмитрий Зінович, 30-й Дмитрий Халімончыкаў, 32-й Віталь Урбанович, 33-й Дмитрий Лапін, 69-й Ягор Снапкоў, 95-й Іван Вараб'ёў, 98-й Мацвей Свідзінскі, галоўны трэнер Ігар Чумачэнка, гэта галоўны трэнер Бумпрама, а вось адшольвае Юнікс Лабс Кірыл Альшэўскі. Склад гомельскай каманды Евгений Саченко, 93-й галкіпер. 4-й Сергей Кружилин, 5-й Дмитрий Каплунов, 8-й капитан Иван Жосткин, 9-й Кирилл Сидоренко, 17-й Вадим Фастовец, 19-й Глеб Вершинин, 21-й Микита Усяник, 33-й Ярослав Макушинский, 72-й Алихан Фазылов и 95-й номер Марк Тычко. Игорь Чумаченко, галоўны тренер. Ну и желтые картки у нас атрымалі па хадзе першай паловы Ягор Снапкоў, Иван Жосткин и ніхто іншы, як Кірыл Альшэўскі. За тое, што не пагадзіўся з рашэннем Паўла Каранца, галоўнага арбітра гэтай гульні. У атацы Бумпрам. Ну, канешне, гэтай камандзе трэба адгуляць прапушчаны мяч. У першай палове, хто за ёй уважліва сачыў, не надта шмат 100% момантаў для гэтага было. Можа быць, сітуацыя зменіцца у тайме номер 2. Канешне, гаспадары будуць супрацьдзейнічаць гэтаму з усей эмоцыі. Кружилин гуляе назад. Зараз Дмитрий Каплунов, Вершинин и налево Аусяник. Кружилин зноў. Вершинин. Не спешаются гомельчане. Ну и там на левом фланзе сигнализуя партнерам, что готовы до передачи. Марк Тычко, он под 95-м номером гуляе. Ну і якраз таки менавіта Марк, ось той самы удар зрабіў, з якім справіўся у скачку, перавёўшы мяч на вуглавы Мацвей Каўрук. Гэта быў не Жосткін. Вось Жосткін біў у пачатку гульні міма варот, пасля вось атакі злева, якой прымаў самы актыўны ўдзел Мікіта Усянік. В прынцыпе, няблага падначалены Ігора Чумачэнкі атакавалі флангамі. Толькі вось тут пытанні былі да апошняй перадачы. Яна не заўсёды была дакладнай і якаснай. Ну і зараз таксама перадача не праходзіць у штрафную пляцоўку, тым не менш для каманды Бумпрам вуглавым напрацаваў Мікіта Усянік на яго. Якраз такі вось толькі пра яго казалі. Ну што ж, стандарт. Іван Жосткін да гэтага мяча падыходзіць менавіта капітан Бумпрама. Мяккі накід у штрафную, галавой зараз гуляе Халімончыкаў. Мяч сыходзіць за межы поля. А от для Бумпрама укідваць наважыцца Фаставец. Ці не, ўсё ж такі ён гэтае права перадавярае партнёру. Менавіта Дмітрию Каплунову. Каплунов з мячом. Нема тут парушэння правил. Ну, ва ўсякім разе, пакуль. Барацьба. Амаль што ў вуглу поля. Вершинин гуляе галавой. Надзейна. Апярэдзіў ён Владимира Попова. Нарчук, один дотык. Недакладна. Памыліўся зараз 7-й нумар.
Каплуноў на Кружыліна. Так, сапраўды, калі уважліва глядзець на поле, то вось мяняюцца пазіцыямі. Калі застаецца ззаду побач з Кружыліным Глеб Вяршынін, наперад вырушвае Алихан Фазылаў. Ну і ў адваротным выпадку, калі адбываецца, таксама, ну, ось пазіцыя апорнага паўабаронцы не правісае. Ну, цікава, конечно, вось за гэтым паназіраць, за такой цікавосткай у тактыцы Ігора Чумачэнкі. Мяч у футболісту Юнікс Лабс. Попоў Урбановича гуляе. Друзья, у нашего генерального партнера компании Maxline действует замечательный бонус 1000 фриспинов новым игрокам. Без отыгрыша гони гусей в Maxline. Вяршынін. На Кружыліна гуляе. Ну и тут Фазылаў. Алихан наперад пайшоў. Адпаведна, крыху ззаду застаўся Вяршынін. Вось ён, Глеб, вось гэта дыяганаль. Дыяганаль на Снапкова, а не на Аўсяніка. Чамусьці. Ну, памыліўся Вяршынін, тым не менш, мяч застаецца ў гомельскай каманды. Ну, вось ён момант! Не, мяч сыходзіць са штрафной пляцоўкі на падборы. Тут Фаставец быў, і ўжо ідзе Жосткін. На соперника его не проходит. Фаставец, но подбор за гамельчанами. Спиной до чужих ворот опынулся Тычко. Вяршынін налево. И удар по воротах. Ну, неблагий, в принципе, от Микиты Аўсяніка. Однако траплять у створ, конечно, трэба. Ну что, давайте паўтор глядзець. Вось з мячом Аўсянік. Ну, так, до ворот, в принципе, солидная адлегласць. Ну, каб потрапіў у далёкі вугал, ну, былі праблемы Мацвея Каўрука. Гэта ўжо умоўны лад, гэта ўжо нікога не цікавіць. Юнікс Лабс па-ранейшаму наперадзе ў гэтым матчы 17-го тура. Maxline першай лігі. Цяжкавата дыхаць пад вечар, ну, может быть, нават і дожджык у беларускай сталіцы будзе, ну, праз колькі хвілін. Ну, в принципе, так, гледзячы на неба. А блоки тут ёсць, не скажу, каб надта ўжо так зацягвала ўсё тут этими дождевыми хмарами, але все можа быць, ведаеце. Я думаю, што футболісты абсолютно накладна былі б не супраць вось гэтых ападкаў. Все ж таки цяжкавата. Нават ужо у 9 гадзіне вечара гуляць. З мячом Макушынскі ў штрафной. Прастрэл робіць Ярослаў на месцы Каўрук. Ну і галкіпер гуляе з футболістамі, які побач быў, а менавіта з Дмітрием Лапіным. Ну тут бачыце, зноў такі праблемы ёсць у айцішнікаў з выхадам з абароны. Тычко налево. Аўсянік, Фазылаў. Ну што Алихан прыдумае? Зноў-таки пас ближнему Вяршыніну. Открывается там Сидоренко, открывается Воробьев. Вось пас ідзе да Івана. З ім там шчыльна гуляе Ягор Снапкоў. Ну, зараз такія цяжкія хвіліны для падначаленых Альшэўскага. Ну, вось дыяганальна Каплунова. Каплунов, перадача, першы на мячы. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, першы на мячы здалося мне Мацвей Каўрук, але ўсё ж таки бумпрам, я так разумею, лік зрабіў 1-1. Ужо на 54-й хвіліне ці... Да, ну сапраўды, ўсё так ёсць, гол гэты залічаны, а каму жоўтая картка, а няўжо Алихану Фазылаву? Ну тут трэба разбірацца. Да, памыліўся Мацвей Каўрук, безумоўна.
Не хочется, конечно, усіх собак на его спускать. Пераправіў Кирилл Сидоренко. Гэты мяч у вороты головой, ну да. В прынцыпе, у належным месцы, у належны час апынуўся Кирилл Сидоренко, и таким чынам 1-1 у нас. Выходит на замену под 59-м номером Артем Жаўняренко замест Ивана Воробьева. Замена на 55-й хвіліне. Вось якраз таки Жаўняренко з'яўляецца пасля таго, як аднавіў раўнавагу Кирилл Сидоренко пасля падачы Дмитрия Каплунова. Ох, сябры, ведаеце, подзялюся з вами пэўным сваім досведам каментатарскім. Вось не далі, як на гэтым тыдні быў у мяне, не толькі у мяне, але у калег беларускіх майстар-клас расійскім каментатарам Денисом Казанскім. Я думаю, вы ведаеце, хто гэта такі. Вось ён даў слушную параду. І, в прынцыпе, я да яе прыслухаўся і падумаў, што так і трэба, в прынцыпе, дзейнічаць у эфіры. Не трэба засяроджваць увагу на памылцы футбаліста. Трэба сказаць, што выдатна згуляў той, хто забіў гол у нашым выпадку. Ну вось, просто калі такія хібы бываюць, ну тут нельга не сказаць. Конечно, Каўрук мог згуляць больш надзейна, забраць мяч у рукі. Не атрымалася яго гэта зрабіць, но і пакаранне прыйшло тут жа ад Кирилла Сидоренко. Так што 1-1, 55-я хвіліна. І глядзім футбол далей. Ну, гэтыя 10 хвілін у другім тайме, канешне, падначальныя чумачэнкі больш імпэтна, больш агрэсіўна і актыўна правялі. В прынцыпе, так, я б сказаў, што заканамерна гэты гол адбыўся. Можа быць, ну, так, заўзятары Юнікслаб скажуць, што ён не абавязковы, і я пагаджуся з гэтым. Толькі гэта ўжо, ведаеце, такія размовы, ну проста размовы, гэта словы, а лік на табло. Штрафны удар. У бок варот Евгений Садченкі. Фол на фланзе адбыўся, толькі што. Ну, трэнеры Бумпрама не задаволеныя такім рашэннем жодзінскага арбітра. Тым не менш, трэба з ім змірыцца. 58-я хвіліна. Ну што, будзе падача ў штрафную, ніколькі не сумняюся ў гэтым. Нізам мяч пайшоў, ну і Сидоренко яго выбівае. Выбівае не за межы поля. Нарчук. І вось так Халімончыка ў штрафную на Зіновіча. Не, гэта Туравец. Па варотах прабіць цэнтрдэф не здолеў. На падборы Снапкоў. Урбанович. Бачыць, што ёсць побач з ім Лапін. Ну і што расіянін прыдумае? Назад ён гуляе. Нема варыянтаў наперадзе. Ну, так што спяшацца, в прынцыпе, не варта асабліва. Свідзінскі. Ось тут сябе прапаноўваюць у цэнтры поля. Ну, пакуль што Мацвея партнёры не бачаць. Ну, вось цяпер Свідзінскі вось так гуляе. Спатрэбіўся ён Батэ. Першую частку сезона 20-26 у Баранычах правёў. Ну, цяпер будзе дапамагаць Юнікслабс. Гэты цэнтрдэф. Не спяшаюцца галоўныя трэнеры карыстацца паслугамі сваіх запасных гульцоў. Но я думаю, что Владимир Дубровский повинен з'явіцца на поле ў складзе Бумпрама. Першую частку сезона ён правёў у Салігорску. Ну, не шмат. Па шчырасці, плёну гэтай камандзе прынёс, не шмат. Ён гуляў, вярнуўся у Бумпрам. У сезонах 24-25. Ён абарняў колеры ўжо гэтай каманды, так што ў Гомелі ўсё яму, в прынцыпе, па душы, ўсё сэрцу міла, як кажуць. Ну,
Тут ужо справа ідзе пра яго выніковасць. Канешне, Чумаченко хацеў бы, каб гэты футбаліст дапамагаў Бумпраму. Крушилин. Праз цэнтр. Жорсткін. Мяч унізе. Што капітан Бумпрама прыдумае? Акінуў поглядам бакі. Ну і вось так. Згуляў на фастаўца. Быў побач. Фазылаў. Шмат, да. Сапраўды шмат часу з мячом правёў Фазылаў. Адразу гэтая падказка была чутна ад Ігора Чумачэнкі. Ну вось Фазылаў быццам бы паслухаў свайго галоўнага трэнера і перадачу на Аўсянніка зрабіў. А Аўсянніку там перашкаджаў Ягор Снапкоў. В прынцыпе, вельмі надзейна гуляе гэты футбаліст. І тым ліку з дапамогай яго высілка ось шмат атак Бумпрама не праходзіць у гэтым матчы. А цяпер ужо выпад айцішнікаў. Мы назіраем. Нарчук. Лапін. Бачыць, што ёсць тут Урбанович. Вырушыў па фланзе левы абаронца. Свідзінскі. Трэба спяшацца. Нарчук у адзін дотык, але дакладней, канешне, трэба гуляць. У ногі Нарчуку. Нарчук павінен быў мяч Лапіну гэты аддаць. Не ў гэтым выпадку. А вось тут фол. Вось тут фол. А ці не Ягор Снапкоў зараз парушаў правілы? Я нагадаю, у пасіве у яго ёсць ўжо жоўтая картка. Так што трэба быць уважлівым. Не пусціў ён па фланзе, калі я не памыляюся, Мікіту Аўсяніка. Штрафны удар. На Сідарэнку. Супраць Сідарэнкі Нарчук. Ну што, разверне саперніка Сідарэнка? Ну, не атрымалася. Нарчук, а тут Сідарэнка ўжо правілы парушыў. Перастараўся 9 нумар. Туравец на Снапкова гуляе. Нарчук. Дыяганаль. Ну што, выходзіць з вароты Саченка і, ў прынцыпе, своечасова. Апярэдзіў ён Дмітрия Лапіна. Тут жа і Саченка мяч дакладна ўводзіць у цэнтр поля. Фазылаў. А Фазылаву трэба над тэхнікай, канешне, папрацаваць. Урбанович падае. Гэта фол ад Аліхана. Яшчэ. Адзін раз гэтая гульня спынілася. Ну што, тут з фастаўцом зараз размаўляе Павел Каранец. Перашкаджаць, маўляў, саперніку мяч уводзіць у гульню не трэба. Свідзінскі не спяшаецца. Ну, я ўпэўнены, што ніводная з каманд не хоча сёння толькі з адным балам застацца пасля 90 хвілін. Што, ў прынцыпе, такі вынік задаволіць Бумпрам і Юнікс Лапс. Ні ў якім разе. Тым болей, што з такімі саліднымі незайздростнымі серыямі падышлі каманды да гэтай гульні. Ну як, в прынцыпе, я тут, калі ўжо казаць пра Юнікс Лапс, не бяру да ўвагі вось гэту перамогу над Асіповічамі. Вось што было да яе. Я ўжо вам распавядаў. Моцна Мацвей Каўрук мяч выбівае на чужую палову. Тут Кружылін у аут. Не рызыкуе цэнтр дэф. Ну так, крыху я, канешне, перабольшыў. Там не была серыя параз. Пасля вось той перамогі над Смаргонню у Юнікс Лапс, якая
адбылася. І на Цмароне маладзечна, да, 2 траўня, ось потым шмат было параз, і адпаведна нічыі з БТ2 і з Лідай. Ну а потым ужо доўгачаканая перамога над Асіповічамі. Ну, у любым выпадку, конечно, гэта не тое, што трэба айцішнікам. У штрафной Ярослав Макушынскі. Ну што, прастрэльвае ён так. Фазылаў не паспеў на гэты прастрэл. Там быў першы абаронца. Сідарэнка. На Фазылава Сідарэнка б'е моцна, але недакладна, як казаў класік. Ну, в прынцыпе, тут на некалькіх метрах прыдумаў. З фастаўцом, з Каплуновым. Кирилл Сидоренко, ну, амаль што ўвайшоў у штрафную, ну, прабіў. Таксама Хлеб. Так, это на Цмаргоню апошняя перамога была ў Бумпрама. Хатні матч 20 чэрвеня. 2-1 тады падначальныя чумачэнкі выйгралі, потым паражэнне ад Валны 1-2, Торшы 1-3, тая самая нічыя з Гомелем 1-1, ну і ось паражэнне ад Маладзечна 0-1 у мінулым туры. 9-е месца ў Бумпрама, яшчэ раз скажу. Жаўняренка на Макушынскага, то яшчэ глыбей у фланг. Ну што, Аўсянік крэйсерскую хуткасць набірае, прастрэл робіць. Ну што там, апелююць да Паўла Каранца, маўляў, было парушэнне правіла, дакладна гульня рукой, ну атака працягваецца, адправіў мяч у штрафную зараз Дзмітрый Каплунов. Усё гэта не мае ніякага значэння. Дыяганаль, ну тут апярэдзіў Урбанович Каплунова. Ну и вот она борьба. Вот борьба. Спокойно. Спокойно мяч. У руки забирая Евген Исаченко. Молодым. Голкипер. В принципе, який Матвей Каурук. 20. Исаченко Кауруку 21 год. Аўсянік. Жаўняренка. Не праводзіць Кірыл Альшэўскі замены. Нагадваю, гэта яго прэм'ера у Макслайн першай лізе. Пасля казахстанскага досведу. Ну, які вельмі спадабаўся, дарэчы, Кірылу Пятровичу. Таксама ён паспеў пра гэта ўжо распавесці у інтэрв'ю беларускім СМІ. Ну, і тым ліку, канешне, і по традыцыі, да, запытвалі ў яго наконт узроўняў элітных дывізіёнаў Казахстана і Беларусі. Ну, ведаеце, дыпламатычна Альшэўскі адказаў, маўляў, ну, крышачку там у Казахстане ўсё больш сур'ёзна. Ну, тут мы можам толькі прыслухацца да трэнера. Хаця ёсць іншыя меркаванні, той жа Руслан Хадаркевіч, які таксама са стэпавай краіны вярнуўся, сказаў, што ну, нашмат усё сур'ёзней, там нашмат сур'ёзней узровень, чым бэтэра вышэйшай лізе чэмпіяната Беларусі. Ну, вось, каму тут верыць, давяраць, тут ужо вы самі, сябры, можаце вырашыць. Ну і цікава, таксама адзначыць, ведаеце, сціпласць трэнера, вось так быў сфармулявана пытанне да яго, маўляў, ну вось узяліся вы за праект Unix Labs, каманда там ідзе ўнізе першай лігі. На гэта ўсё ж такі пайшлі з улікам вашага аўтарытэту і статусу. На што Альшэўскі сказаў, ну а хто ім мяне надзяліў гэтым статусам? Вось так, цікава. Евген Сакута выходит на футбольное поле замест Данила Нарчука на 70-й хвилине.
Нагадываю, что Данил Нарчук ассистовал Ивану Воробьеву при ўзяцці ворот. Ось калі Юнік Слабс забивал первый мяч у гэтым матчы. Ну, шмат, конечно, попрацаваць. Тут з улікам першую чаргу, конечно, пазіцыя апорнага хаўбэка давялося ў гэтым матчы Данілу Нарчуку. Ну, ось цяпер прыйшоў час уже себе праявіць і Евгену Сакуце. Тут БТ. Есть центр дэф, Максим Сакута, гэта не сваякі. Вось, калі хтосьці не ведаў, так, высвятляў я, наўмысна яны з розных гарадоў. Ну, Максим Сакута паўдзельнічаў у лізе канферэнцыі. Малады цэнтральны абаронца. Цікава, конечно, будзе паназіраць за жоўта-сінімі, такими не чужими для галоўнага трэнера сённяшніх гаспадароў. Вось як БТ будзе выходзіць з той складанай сітуацыі, якая склалася ў чэмпіянаце Беларусі пасля вось гэтых міжнародных сваіх візітаў, адпаведна, ў Азербайджан, у Швейцарыю і ў Албанію. Гульня наша аднавілася толькі што. Прайшоў гэты кароткачасовы кулінг-брейк, гідрейшн-брейк, як заўгодна яго ўжо можна называць у свеце мундыяля, які зусім нядаўна завершыўся. Ну, зараз фол фіксуе пакаранец, незадаволены фаставец гэтым рашэннем арбітра. Сведзінскі, Зіновіч, і гуляе ён направа. Снапкоў. Ідзе па фланзе, 69-й нумар. Ну, такія перадачы, якую зараз зрабіў Снапкоў, канечне, лёгка перакусваюцца і лёгка чытаюцца, што і зрабіў там. Калі я ўсё верна разгледзеў Аўсянік. Ну, потым, правда, цікава, што адбылося. Працягнуў мяч футболіст Бумпрама і у рэшце рэшту проста сітуацыя яго страціў, і адразу ж каментар пачулі мы. Можа быць, і вы нават яго таксама пачулі ад Ігора Чумачэнкі. Навошта ты такую дыстанцыю прайшоў, каб так проста мяч саперніку аддаць? Ну, на такія каментары, канешне, мае права толькі галоўны трэнер, больш ніхто. Я толькі магу паўтарыць для вас, хто, можа быць, не пачуў. Стартовала у нас 73-я хвилина. Ну что, пакуль роўна на табло. Сканчивается первый круг Макслайн первой лиги. Вось гэтым 17-м турам. Падсумаванне, высновы і тое, як каманды будуць жыць далей, рыхтавацца да другой часткі сезона, гэта, конечно, прэрагатыва. Пра гэта сказаць належыць галоўным трэнерам зноў-такі, так што сочым, цікава будзе паназіраць за камандамі ўжо вось у жніўні, адпаведна, па восені. Всё самае цікавае наперадзе, сябры. Так што сачыце за трансляцыямі, у тым ліку на YouTube-канале Асацыяцыі Беларуская Федэрацыя футбола. Ну і падпісвайцеся на сацыяльныя сеткі. Усе спасылкі пад плеерам гэтай трансляцыі вы знойдзеце. З мячом футбаліст каманды Юнік Слабс на сваёй палове. Зіновіч гуляе на Урбановича, мяч у руках Віталя, укидывая на Лапина. Ну что, россиянин придумая, няблага. И вось она передача Попов. Ну что, это выход сам-насам. Ох, досталось там и Сашенку зараз. Может быть, не все так страшно, як так яно выглядае, ведаеце. Ну, будем спадзявацца, что все нормально там. С голкипером Бумпрама. Ну... Что сказать? Попов ішоў до конца, до апошняга. Ну, все нормально там так. В принципе, может быть, пэўныя хітрыкі ад голкіпера.
Давайте ще раз поглядзім. Ну вось. Няблага тут все было зроблена. Ну і выйшаў зварот своечасова Ісаченка, ну вось цаной пашкоджання, ну такога, ведаеце, удара. Ён все ж таки выратаў сваю каманду. Мне б хацелася у гэтай сувязі ў першую чаргу вось сказаць пра перадачу, якую выдаў Папову Яўген Сакута. Зусім нядаўна з'явіўся на поле. А зараз на поле з'явіўся той самы Дмітрый Латыхоў. Першую частку сезону я правёў у Новаполацкім Нафтане. Не шмат ён там гуляў, не шмат вылучаўся выніковымі баламі па сістэме гол плюс пас. Ну вось, на 75-й хвіліне ён з'явіўся на поле. Гэты форвард. Вось зараз за мяч змагаецца ў чужой штрафной. Ну, Зіновіч так просто сябе, канешне, прайсці не дасць. Жаўняренко прастрэл. Ага, ну там Артём аказаўся становішча па-за гульнёй. Так што свісток мы пачулі. Каго замяніў Латыхоў? Па шчырасці, вось я так, адхіліўся на паўтор вось таго самага моманту з удзелам Ісаченкі Папова і не ўгледзеў, каго там замяніў. Мне падаецца, што... Ну, не буду тут ужо я гадаць. Трэба больш звярнуць увагу на поле. Мне падаецца, што Івана Вараб'ёва. Ён замяніў аўтара першага гола у нашым матчы. Ну, замены па пазіцыі, кажуць, у такіх выпадках. Чвэрць гадзіны ёсць у Латыхова. Каб ось у дэбютным сваім матчы штосьці прыдумаць для сваёй новай каманды, прыдумаць такога, што б магло ёй дапамагчы перамагчы. Чаму б не? Урбанович мяч укідвае, Лапін апрацаваў, развярнуўся. Жаўняренко супраць яго, Фазылаў супраць яго, Аліхан зноў правілы парушае. Ну, такі высокарослы футбаліст Аліхан дзесьці не паспявае. Вон, вось, да, з-за гэтага. Своечасова там у адбор уступіць, ну, і гэтыя ногі даленющыя шлагбаумы, яны, канешне, вось яму дапамагаюць правілы і парушаць у такіх выпадках, як вось зараз адбыўся. Зіновіч. Папярэчны пас. Туравец. І закідвае ён у напрамку да Владзіміра Папова. Лапін, яшчэ адзін расіянін. Лапін. І вось ён момант, удар па воротах. Ага, я адправіў Івана Вараб'ёва замест Дмітрая Латыхова на замену. Вось так. Канешне, памыліўся, сябры, даруйце, замест Марка Тычко. Да, канешне, так. Толькі так. Ну, вось такі удар мы толькі што ад Івана Вараб'ёва пабачылі. Ну, тут і павінен быў Яўген Ісаченка спраўляцца. Мяч, па сутнасці, па пазіцыі галкіпера і прайшоў. Дзве замены такім чынам зрабіў Ігор Чумаченко, адну Кірыл Альшэўскі. Латыхоў супраць Зіновіча. Ну, такія, зноў-такі трэба сказаць, футбалісты, якія антрапаметрыяй сваёй ростам, у першую чаргу, вылучаюцца, вось роўныя, в прынцыпе, адзін аднаму. За такімі двубоямі, канешне, цікава назіраць. Латыхоў з мячом у штрафной. Ну, тут у дваіх, канешне, абаронцы ніяк не маглі гадаванцу мінскага Дынама прайсці. Наперад, прайсці на ударную пазіцыю. Яшчэ замены. Сапраўды. Адразу дзве. Ну вось той самы Максім Валацько, які аднавіўся пасля траўмы, выходзіць на поле пад 42-м нумарам. Ну а таксама пад 10-м. Вітаем на поле Ягора Сямёнова. Замяняюцца, адпаведна, Дмітрый Лапін, 33-й нумар. Ну і яшчэ адзін футбаліст. Той самы Іван Вараб'ёў. Ну так, цяпер ужо Вараб'ёва
дакладна няма на футбольным поле аўтара першага гола у нашым матчы. Аут для Unix Labs. Две замены. Поле покинул номер 33 Дмитрий Лапин. И номер 95 Иван. Тут помылка, да. В такой ситуации, конечно, треба Сведзінскаму гуляць дакладна. Все ж таки партнер быў побач з ім. Ну, схібіў Матвей. І Гомель канструе свой наступ. Фаставец, ось так не гледзячы наперад, мяч ён выбіў. Зачапіцца не давялося там партнеру. Вось он контрвыпад Unix Labs. Сведзінскаму мяч перадаецца. Халімончыкаў. Туравец. Сведзінскі назад. Матвей Каўрук. Ну ось, Валачко толькі на поле з'явіўся, ну пас просто ад галкіпера вельмі моцны быў. Тут уже паспець да гэтага мяча было складана. Ветэрану беларускага футбола, ні больш, ні менш. Яшчэ замены. Так. Фастаўца замянілі і на поле з'явіўся Владзімир Дуброўскі. Ну я ўжо колькі слоў пра гэтага хлопца сказаў. У Салігорску не надта каб усё яго атрымалася. А можа быць, у сваёй новай старой камандзе больш атрымаецца. Больш ён выніковым будзе. Вось яна, атака, мяч не даходзіць да Латыхова, да Сідарэнкі дайшоў, Сідарэнка, ну, сколькі і побач з ім па баках, і наперадзе было футбалісту саперніка, ну, адзін у полі не воін, кажуць. Якраз такі наш выпадак. Мяч сыходзіць за межы поля. Першы дотык мяча быў толькі што Владзімірам Дуброўскім. Выйграў гэтую барацьбу Вяршынін. Ну, а тут больш без рызыкі трэба было дзейнічаць. Ну і так, в прынцыпе, паступіў Дмітрий Туравец. Стандарт вуглавы для Бумпрама. 82-я хвіліна у нас скончылася. Толькі што 1-1. Вось па адным голе мы з вами пабачылі у кожным з таймаў. Пра што зараз Павел Каранец паразмаўляў з Віталём Урбановичам. Можна толькі здагадвацца. Ну што ж, будзе рабіць падачу, я думаю, Владзімир Дуброўскі. Ён падыходзіць да вуглавога сцяжка. Падача. Ці будзе удар па варотах? Ну, пакуль што не. Выбівае мяч. Як мага далей Дмітрий Халімончыкаў. Першы Аўсянік і назад. І Саченко. Прасцей, просіць Ігор Чумаченко свайго галкіпера. Той проста наперад. У барацьбе Кірыл Сідарэнка быў першы, быў мацнейшы. А вось тут ужо Максім Валацько пераводзіць мяч няўдала. Вельмі няўдала. Не мог да яго Халімончыку тут ніяк паспець. І тая хуткасць, ды і, в прынцыпе, сам пас, канешне, быў занадта моцным. І зноў тое самае мы назіраем, што і большай часткай гуліні перапасоўку цэнтр-дэфаў. Цяпер ужо інфармацыя абнавілася. Па 3 замены трэнеры зрабілі. Малацько. Сакута. Латыхоў. Жаўнярэнка. Вось яна перадача. Прастрэл нізам на Латыхова. І Дмітрий Туравец. Вельмі своечасова на бліжняй стойцы апынуўся, мяч выбіў. А перад гэтым перарваў гэты прастрэл. Малайчына, 3-й нумар.
Аут. Это таксама, ведаеце, можа быць небяспечна, калі футбалісты умеюць закінуць вельмі далёка. Ну, не ў гэтым выпадку. Выбівае Максім Валацько, Вяршынін. Ну і што, Глеб? У адзін дотык. На Жосткіна перадача. Латыхоў на Дуброўска. Дуброўскі да Вонкава ідзе. Дуброўскі прастрэл робіць. Так, подбор за кім тут. Жаўнярэнка змагаецца з сапернікам. І мяч да футбаліста Юнікс Лабс даходзіць. Аднак, бачце, наколькі яшчэ шмат сілаў Фазылава, што можа ён тут прэсінгаваць. Але, ну, галоўнае, каб гэта ўсё было ў межах правил, а не як зараз. Вось яшчэ адна жоўтая картка, якраз таки за гэты фол яна і прад'яўлена Аліхану Фазылаву. Ну і так, ужо можа быць нават па сукупнасці вырашыў Павел Кранец яго папярэдзіць, таму што ну і дагэтуль. В прынцыпе, Фазылаў чысцяком фаліў. Ну і нас па жоўтых, дарэчы, 2-2. Снапкоў Альшэўскі з аднаго боку, Жосткін, Фазылаў з іншага. Штрафны удар. Мацвей Каўрук. Так, вось у скачку зараз Сямёнаў перапраўляць мяч, імкнуўся далей. А цяпер ужо бачым мы ў справе Халімончыкава. Ну, Каранец лічыць, што не было тут фолу. І вось, быццам бы Мікіта Ўсянік павінен быў ісці наперад, аднак занадта моцна мяч ад сябе адпусціў. Прастрэл! Вось ён момант для Юнікс Лабс! Халімончыкаў як не забівае 30-й нумар! Ну, мог ён зараз пакараць, канешне, Мікіта Ўсяніка за тое, што ён у цэнтры поля мяч так проста згубіў. Пайшла падача на Халімончыкава. Ну, вось гэта майстэрства футбаліста, да. Халімончыкаў павінен яго падвышаць. Такія моманты, канечне, трэба на 87-й хвіліне вырашаць. У свой бок, на сваю карысць. Жаўнярэнка б'е па варотах моцна, і гэта сейф Мацвея Каўрука. Ну, ведаеце, вось мяч-то пайшоў па пазіцыі галкіпера, аднак наколькі было яму складана. Ну, ведаеце, ляціць як камень просто гэты мяч. Вось, можа быць, на паўторы. Зараз мы яшчэ раз паглядзім. Вось, калі ласка, Жаўнярэнка з мячом пад правай і б'е. І падае якраз-такі перад галкіперам. Тут вельмі трэба своечасова было руку выкінуць і пераправіць мяч праз папярэчную. Ну, такая, ведаеце, складаная задача. Справіўся Мацвей. Глядзім, вуглавы для Бумпрама. Ну што, ідуць хлопцы Ігора Чумачэнкі ўсё ж таки да перамогі. Ну, імкнуцца ў усялякім разе. Ну, так, абмяняліся зараз каманды добрымі. Вельмі хорошымі момантамі. Халімончыкаў не забіў, Жаўнярэнка таксама. Ну, ўсё ж такі у хаўбэка Юнікс Лабс быў момант больш сур'ёзны, больш відавочны для таго, каб выходзіць наперад. Ну, не трапіў у створ варот Дзмітрый. Так, ну что там за свистки? Не вельмі я разумею. Мяч пераходзіць да Бумпрама. Что там, ператрымаў мяч у руках? Я так разумею, адпаведна, футболіст Юнікс Лабс. Да, за гэтым трэба сачыць усім і быць, канешне, уважлівым футболістам. Так, тут мяч у руку не трапіў. Ну, трапіў, але у такіх выпадках, канешне, няма ніякага фолу, таму што ідзе там ад нагі мяч у руку, ад сваёй жа нагі няма. Няма парушэння. Каранец адразу сказаў, што можна працягваць. Ну, не сказаў, а паказаў жэстам. Урбанович, у адзін дотык, Валацько. Валацько змяшчаецца бліжэй да варот, ну і назад гуляе. Зіновіч на галкіпера, Каўрук. Без рызыкі, дыяганаль. Гуляе галавой Дзмітрый Каплуноў. Гуляе галавой Кружылін. У цэнтры поля Сідарэнка. Сідарэнка на Дуброўскага. Ну і што там? Сябры, па шчырасці не бачу. Тут крыху такія ў нас умовы на стадыёне, што не ўсё можна, што адбываецца у вуглах поля, пабачыць. Ну, вы
У любым выпадку все добра. Бачили, там фол, да, прызначае жодзінскі арбітр. Заканчивается у нас асноўны час гэтай гульні. Ну, будзе, канешне, кампенсаваць пэўныя хвіліны Павел Каранец. Шмат было замен. Тая ж пауза на вадапой. Так что, ну, хвілінкі 3. Накіне, я думаю. Штрафны удар для Бумпрама. Подача. Просил у створ ворот Игорь Чумаченко Ярослава Макушинского мяч накіроўваць. Ну, а як накіраваў Макушинскі, побачили. Ну, у Славі Ярослав таксама не загуляў, як і ў Віцебску. Ну, больш так можа быць. Так я толькі мяркую. Па-бацькоўску неяк так паставіцца Ігор Чумаченко да Ярослава Макушынскага, і ведаеце, гэта ж можа спрацаваць. Ну, паглядзім. 3 хвіліны мінімум. Каманды сапраўды перагуляюцца ў другім тайме. Ну што ж, усё у нас ідзе да нічыйнага сыходу. Якім, канешне, ні адна з каманд не будзе ўсцешаная, не будзе на некие позитивные эмоции адчуваць. Ой-ой-ой-ой, там у барацьбе з Зіновічам атрымаў по галаве. Хто? Кирилл Сидоренко? Ну, да, гэта ён. Апелюем Павлу Каранцу. Ну, Каранец зараз, может быть, и зараз и жовтую картку покажет Кириллу Сидоренко. Не покажет. Он запрашае на синтетику груганоў медработника. Ну и зараз ось мінімум хвілінку павінен будзе Сидоренко адбыць па-за межамі поля, па новых ці абноўленых правілах. А ці варта было гэта рабіць? Вот глядзіце, зараз Бумпрам будзе гуляць у меншасці з-за таго, што Сидоренко вырашыў, што трэба яму дапамога. А калі каманда зараз, ну, крый Божа, да, няхай там нічога гэтага не адбудзецца, крый Божа прапусціць у меншасці. Вот што тады? Так што, да. Таксама такая справа, да якой вельмі важным трэба. Трэба абыходзіцца і ўсё тут пралічваць, канешне. І не паддавацца эмоцыям. О, Сидоренко, бачите, хоча на поле, але хвіліну трэба вытрымаць. Один дотык Вершинін гуляе наперад. Жаўняренко. Быў яго зусім нядаўна момант неблагі. Ну а тут фол. Тут фол на Ярославе Макушынскім. Яшчэ один штрафны удар. Ну, бадай, што апошняя магчымасць Бумпрама. Цікавае штосьці прыдумаць. А дожджык, ведаеце, сапраўды пайшоў ось у самым канцы гульні. Гульні не такія ўжо буйныя кроплі тут, ну так, свяжэй стала. Ну, у нашым памяшканні, дзе мы тут з аператарамі знаходзімся дакладна. Каля мяча Мікіта Аўсянік, ужо Сидоренко адбыў гэтую сваю хвіліну за межамі поля, вярнуўся на яго. Аўсянік моцна падае. Ну і вось ён момант! І як там мяч не трапляе ў вароты пасля удара Арцома Жаўнярэнкі. Вось гэта да, вось гэта момант. Ну што, будзем глядзець паўтор? Давайте паглядзім. Давайте паглядзім, да, сапраўды. У каркас ворот Арцём Жаўнярэнка б'е на 92-й плюс хвіліне, а может быть нават і на 93-й. Які момант зараз не скарыстала каманда Ігора Чумачэнкі, каб атрымаць валявую перамогу. І Павел Каранец дае апошні свісток у гэтым матчы. 1-1, такі канчатковы вынік. 11-я хвіліна, 1-0 Іван Воробьёў. 55-я Кирилл Сидоренко, 1-1. Сябры, вялікі дзякуй за увагу, дзякуй камандам за гэтую гульню. Андрей Леня для вас каментаваў гэты матч у прамым эфіры YouTube канала АБФФ. Усяго добрага, сачыце за Макслайн першай лігай. Усяго самага найлепшага вам, сябры.